Некалькі месяцаў таму я рабіў відэа пра герб на магіле Юрыя Радзівіла ў Рыме, і адна дэталь не давала мне спакою. Скручаны ў абаранак змяя вакол герба Андрованч. Дык што ж гэта такое? Герб Андрованч — гэта герб маці Юрыя Радзівіла, Альжбеты Шыдлавецкай. Яе бацька, Кшыштаф, быў чалавекам вельмі простым. Пры Жыгімонце Старым у Польшчы ён займаў вышэйшыя пасады, быў канцлерам. Кшыштаф быў прыхільнікам Хабсбургаў, збліжэння са Святой Рымскай імперыяй і стварэння антытурэцкай лігі. Свой герб Андрованч ён атрымаў разам з тытулам графа якраз ад імператара Максіміляна I. А яшчэ Кшыштаф уступіў у ордэн дракона. Не, гэта не нешта з Гарры Поттера. Ордэн дракона — гэта рыцарскі ордэн, заснаваны імператарам Святой Рымскай імперыі Жыгімонтам Люксембургскім у 1408 годзе. Мэтамі ордэну былі абарона хрысціянства і барацьба з турэцкай экспансіяй. Яго рыцарамі ў розныя часы былі шматлікія ўладары і магнаты з цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Напрыклад, вось гэты чувак. Яго бацька, таксама Уладзіслаў, атрымаў сваё прозвішча Дракула, менавіта за прыналежнасці да ордэну дракона. Рыцары ордэну мелі права дадаць яго сімвал дракона на свой герб. У такім выглядзе герб у спадчыну атрымала Альжбета, а пасля яе і Юрый, а наш любімы італьянскі майстар спрасціў форму і зрабіў з дракона змяю.